Прывітанне паважанае спадарства. Сёння 23 красавіка, 19:05 па еўрапейскім часе, адпаведна у Менску 20:05, і выбарчая камісія па выбарах у каардынацыйную раду чацвёртага склікання пачынае сваё чарговае адкрытае пасяджэнне. А, Пасяджэнне транслюецца ў прамым эфіры на канале каардынацыйнай рады. Запіс пасяджэння застанецца таксама на YouTube-канале каардынацыйнай рады. Яшчэ дадаткова будзе весціся друкаваны пратакол, які будзе размешчаны на сайце каардынацыйнай рады і на платформе «Тры сланы». На пасяджэнні сёння прысутнічаюць сябры камісіі ў складзе Ярослав Бекіш, Зміцер Фурманаў, Алена Жабаглу-Чылышкіна і Алена Прыходзька, старшыня сённяшняга пасяджэння. На пасяджэнні сёння адсутнічае сябра камісіі Пётр Маркелаў. І калі ўсё асноўнае я сказала, то магу пераходзіць да парадку сённяшняга пасяджэння. Першае пытанне на разглядзе у нас заява ад выбарчага суб'екта кааліцыя «Латушка і рух за свабоду». Лідар спіса Юрый Губарэвіч звярнуўся з просьбай разглядзець выбыццё са спісам кандыдаткі Кацярыны Каланчук-Ваданосавай. Просяць разглядзець, яны таксама даслалі ўжо выпраўлены спіс з улікам таго, што нумар 21 Кацярына Каланчук-Ваданосава больш не з'яўляецца сябрай спіса, і яны таксама даслалі парадак таго, як яны хочуць пасунуць людзей у спісе, каб была выканана гендерная квота. Другое пытанне на парадку – гэта запыт ад кандыдата Мікіты Семяненкі, ад выбарчага суб'екта кааліцыі «Латушка і рух за свабоду». Мікіта Семяненка звяртаецца з тлумачэннем, ці адпавядае мэта агітацыі палітыцы бяспекі або іншым дакументам, рэгулюючым выбары УКР. І гэты зварот мы таксама будзем разглядаць сёння. Трэцяе пытанне на парадку – гэта зварот ад лідара спіса «Ваш голас» Андрэя Коласа, які накіраваў заяву з просьбамі вынесці папярэджанне і запатрабаваць выпраўлення інфармацыі. Чацвёртае пытанне на парадку – гэта такі агульны апдейт пра стан тэстаў на платформе галасавання. Я коротка просто дакладу з таго, што мне вядома ад Паўла Лібера. Паважаныя калегі, скажыце, калі ласка, ці ёсць у вас заўвагі, пытанні, ці ёсць што дадаць па агучанай мной павесткі? Калі няма, то тады пераходзім да разгляду першага пытання. Выбарчы суб'ект кааліцыя «Латушка і рух за свабоду» афіцыйным паведамленнем звярнуліся да выбарчай камісіі з просьбай выкрасліць са спіса кандыдатку пад нумарам 21 Кацярыну Каланчук-Ваданосаву. І таксама сябры выбарчай камісіі азнаёміліся з парадкам, як лідар спісу прапанаваў пасунуць людзей у парадкавых нумарах і з дасланым новым спісам. Гэтае пытанне мы сёння разглядаем і таксама ставім на галасаванне, таму што трэба зацвердзіць спіс непасрэдна ў новым складзе. Нагадаю, што выбыць са спісу чалавек можа альбо па ўласным жаданні, калі сам звяртаецца з такой просьбай да камісіі, альбо гэта можа зрабіць лідар спіса. У дадзеным выпадку гэта быў лідар спіса. Паважаныя калегі, ці ёсць у вас што сказаць ці спытаць па дадзеным пытанні? У мяне таксама няма ніякіх заўваг, таму што спіс адпавядае ўсім нормам, і тады я выношу пытанне на галасаванне, каб зацвердзіць спіс ужо без Кацярыны Каланчук-Ваданосавай у складзе 37 чалавек у тым парадку, якім прапанаваў лідар спісу. Калі ласка, галасуем за гэта. Ярослаў? За.
Мікрафон выключаны. Я кажу за. Ці чутно мяне? Так, Так, так. я таксама за. Алена, Зміцер. За. Я таксама за. Кворум ёсць, таму рашэнне прынята, і спіс у складзе 37 чалавек зацверджаны. Адпаведна, ён будзе ўжо ў новым выглядзе дасланы і размешчаны на сайце каардынацыйнай рады пасля пасяджэння цягам некалькіх дзён мы гэта зробім. Пераходзім тады да разгляду наступнага пытання. Да выбарчай камісіі паступіла заява ад кандыдата, які ідзе ў складзе выбарчага суб'екта кааліцыі «Латушка і рух за свабоду», кандыдат Мікіта Семененка звярнуўся з наступным пытаннем. Па тлумачэнне, ці адпавядае метад агітацыі палітыцы бяспекі або іншым дакументам, рэгулюючым выбары ў УКР. Сутнасць ідэі палягае ў тым, каб у публічным месцы арганізаваць стацыянарны інфармацыйны пункт галасавання, дзе выбаршчыкам будзе аказаная дапамога ў адкрыцці сайта, аплікацыі для галасавання. Пры неабходнасці будуць прадастаўленыя тэхнічныя сродкі для рэалізацыі права выбараў, такія як доступ у інтэрнэт, кампутер, смартфон з камерай для праходжання працэдуры галасавання. Вось Мікіта просіць нас адказаць, ці дапушчальны такі спосаб агітацыі ў поўнай ці частковай меры, і просіць нас і выказацца, і прыняць рашэнне адпаведна гэтага. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ўсё тут зразумела з самім пытаннем, ці патрэбна яшчэ раз яго там агучыць, ці не, таму што там у сваёй заяве спадар Семененка непасрэдна пералічвае па пунктах, як ён бачыць арганізацыю гэтага агітацыйнага пункта. Ці ўсё зразумела тут? Тады, калі ўсё зразумела па пытанні, то давайте пераходзіць да абмеркавання, ці ёсць у каго што выказацца па гэтым. А быў план падпунктаў абмяркоўваць, можа, як мы хочам па іх ісці? Давайте па пунктах, да, згодна, так, давайте па пунктах. Так, ну, першае пытанне у спадара Семененкі палягае ў тым, ці адпавядае метад агітацыі палітыцы бяспекі альбо іншым дакументам, якія рэгулююцца дадзеныя выбары. То я нагадаю, што і ў палітыкі бяспекі, і ў мемарандуме прапісаны вельмі важныя для галасавання рэчы, такія як, напрыклад, адсутнасць ціску, будь-якога, будь у якім выглядзе, ціску на выбаршчыка. І тут маецца на ўвазе не толькі ціск як прымус такі відавочны, да, гвалтоўны, але тут можна шырока трактаваць, у якім выглядзе можа быць ціск. Ён можа быць і ускосны. То бок гэта можа быць там не абавязкова настойлівае перакананне, ну як мне падаецца, гэта можа быць любы ўплыў, які змушае чалавека змяніць альбо прыняць рашэнне. Ён можа быць ветлівым, ён можа быць, чалавек можа патрапіць у такое становішча, умоўна кажучы, калі ў яго няма з чаго прагаласаваць, ну, просто змадэлюем сітуацыю. Чалавек ідзе па вуліцы, яго там поймалі, ага, хадзі сюды, паважаны беларус, ёсць у цябе тут пры сабе пашпарт, давай ты нам тут прагаласуеш, мы табе зараз дадзім тэлефон, дадзім кампутер, калі ласка, прагаласуй. Вось у гэтым становішчы чалавек можа нават сябе адчуваць, ну, як бы заабавязаным, можа быць, так, альбо там недастаткова інфармаваным, і гэта таксама можа расцэньвацца як ціск. Ну, я зараз просто разважаю і вось даю вам як варыянт магчымасць трактоўкі ціску больш шырока, чым у нейкім гвалтоўным плане. Што скажаце, калегі, калі ласка? Можна? Я б Конечно. на гэта так. Ну, па-першае, фармулёўка пытання. Запытваецца ў нас, ці можа быць такі спосаб агітацыі. То бок гэта разглядаецца як агітацыя.
У нас способы агітацыі дазваляюцца шырокі, бо ні ў камісіі, ні ў Координацыйнай рады няма інструментаў кантраляваць, якім спосабам праводзіцца агітацыя з аднаго боку. З іншага боку, сітуацыя падобная была у мінулым электаральным працэсе. Тады моладзевы хаб у Варшаве арганізаваў, яны гэта назвалі выбарчы пункт, і дакладна дапамагалі людзям, запрашалі людзей галасаваць і дапамагалі ім разабрацца ў наладах і так далей. Што зрабіла ў той момант выбарчая камісія? Забараніць дапамагаць людзям, якія добраахвотна прыйшлі ў вольны час кудысьці па запрашэнні, каб прагаласаваць, ніхто не можа. Але мы папярэдзілі калегаў пра тое, што гэта нельга называць выбарчы пункт альбо избирательны участак. Бо гэта дакладна мусіла б рэгулявацца камісіяй, мы не выдавалі ніякіх мандатаў, не прызначалі такіх пунктаў. Таму як форма агітацыі тэарэтычна такое магло б быць. Ну а далей уже нюансы, калі гэта будзе там перахоп людзей на вуліцы, гэта адно, калі будуць арганізаваныя назіральніцы за гэтым працэсам, то гэта іншае, но дакладна камісія не зможа арганізаваць ні назірання. Мы нават не ведаем, ці гэта будзе ў адным горадзе, ў некалькіх гарадах. То я бы не забараняў такі спосаб агітацыі, але ну, калі да нас трапяць звесткі пра тое, што там былі нейкія відавочныя прымусы, парушэнні, то нам прыйдзецца нешта з гэтым рабіць. Я бы на месцы калегі, які дасылаюць да нас гэтае пытанне, просто такого не рабіў. Ну і зноў бяспека. Это выдатны спосаб для правакацый. Сарваць там працэдуру выбараў, табе дапамаглі, ты там, ну, што заўгодна, нават фізычныя там нейкія правакацыі. Таму мне падаецца, што гэта ўсё ж такі небяспечна, але па-за нашымі кампетэнцыямі. Дзякую, Ярослаў. Алена, калі ласка. Может быть, мы декомпозуем, потом пойдем по бяспеке и по конкретным пункте, адрэагую на тое, што сказаў Ярослаў. Мне падаецца, што я бы так сфармулявала коротка. Водораздзел паміж агітацыйным пунктам і паміж пунктам для галасавання я бачу, ён ёсць. Калі гэта пункт агітацыі, мы ніяк не рэгулюем, у нас няма ніякіх дакументаў, каб адрэгуляваць, і мы не маем мажлівасці такой. А калі гэта пункт для галасавання, гэта ўжо другое. І ў гэтым лісце ёсць і пра агітацыю, і пра забяспечыць галасаванне. То бок кароткі адказ, я б сказала, забяспечыць пункт для галасавання не, гэта не значыць агітацыя, а агітаваць, калі ласка. Але можа быць якраз пра агітацыю і паразмаўляем, так, як мы будзем якія парады даваць, бо бяспека і 5-10. Вось. А калі коротка, то галасаваць, забяспечыць са сваёй прылады дакладна не. Дакладна вы не можаце адзін ліст зрабіць пункт для галасавання, а агітаваць, калі ласка. Дзякую, Алена. Ну і важна, што мы зараз просто абмяркоўваем, так, бо я, Ярослаў, гэта дыскусія, так. гэта не. Мы дыскутуем так, і мы выказваем, каб было зразумела і логіка потым таго рашэння, якое ў выніку мы прымем, і таго адказа, які мы дадзім чалавеку на ягоны запыт. Глядзіце, які ўжо галоўныя пытанні вы, калегі, тут закранулі. Па-першае, гэта пытанне бяспекі, так, і фізічнай бяспекі людзей, якія на гэтых пунктах будуць знаходзіцца. Гэта ўсё ўжо палягае ў зоне адказнасці арганізатараў гэтага. І бяспекі, то бок вы павінны забяспечыць людзям таямніцу галасавання. Кожны чалавек, які скарыстаецца такім пунктам, ён павінен быць упэўнены, што
таямніца галасавання ему была забяспечана, што ніхто ні праз відэакамеру, там, ні праз будзе што якімсьці чынам назіраў за тым, як ён там сваё волевыяўленне выказваў. Таму вось што тычыцца гаджэтаў, Алена ўжо закранула гэтае пытанне, я думаю, што тут адназначна не, таму што хто праверыць бяспеку гэтых гаджэтаў, так, хто праверыць гэтыя гаджеты там на наяўнасці, не ведаю, там чаго заўгодна, і калі чалавек загружае праз чужыя гаджеты свае персанальныя даныя, вось на гэтым этапе таксама, ну, у мяне пытанне, ну, хто адказвае за ўвесь гэты працэс. Ну і зноў-такі чалавек, які бярэцца быць памагатым у дадзеным выпадку, ён становіцца ўдзельнікам і назіральнікам гэтага, так? Наколькі у гэты інтымны момант што будзе адбывацца, там будзе аказвацца ціск на чалавека, ці там наколькі гэта ўсё будзе рабіцца карэктна, тут зноў-такі камісія гэта пракантраляваць ніяк не можа. Такім чынам на гэтых пунктах павінны альбо знаходзіцца нейкія вонкавыя незалежныя назіральнікі, якія будуць забяспечваць вось гэты баланс, так, каб гэта не было там нейкім ціскам. Ну, то бок гэта ўжо такая інфраструктурная настройка, якую камісія адназначна не можа ўзяць на сябе, і гэта ўсё зноў-такі у зоне адказнасці тых, хто такія пункты плануе арганізоўваць. Якія яшчэ тут могуць быць парушэнні бяспекі, ну, у дадзеных выпадках з таго, што я не сказала? Калегі, ну, там, не ведаю, скриншот экрана, там, У ну, гэта Ярослава ўсё- рука. да. Я бы прапанаваў не ісці далей у абмеркаванні бяспекі, таго што ўжо на стале дастаткова ну, гэта дастатковыя рызыкі. Я бы прапанаваў паразважаць і таксама даць нашым гледачам, слухачам зразумець сітуацыю. Вось, напрыклад, правакатары, а можа і не правакатары, просто нехта не задаволен, як гэта адбылося. І мы атрымоўваем, камісія атрымоўвае скаргу, мол, там велася фото, відэа, здымка таго, як там я галасаваў, і там людзі таксама галасавалі, не было забяспечана, там шмат парушэнняў. І мы пісьмовую такую скаргу атрымоўваем. Горшы выпадак. Што мы мусім зрабіць, калі такое адбываецца? Мне падаецца, мы мусім взять весь набор тых галасоў, якія праз гэты пункт прайшлі, і падвергнуць іх сумневу. Фізычна і тэхнічна мы не можам гэтага зрабіць. Мы не ведаем, хто адтуль галасаваў. То бок мы вымушаны будзем стаць у сітуацыю, калі мы пагадзімся з тым, што адбылося парушэнне, ну і ўсё, і за парушэнне адказны там выбарчы спіс. І гэта падрывае аўтаматычна давер к усёй працэдуры выбараў і к нашай працы. Бо мы тут нічога не рэгулюем і нават не можам адклікаць галасы. Каб маглі, адклікалі, і гатовы ли тады прадстаўнікі выбарчага суб'екта так рызыкаваць там наборам гэтых галасоў. Мне падаецца, гэта цікавая ідэя, але яна проста ў нашых умовах не можа быць рэалізавана якасна. Алена, калі А ласка. яшчэ раз, а ты кажаш пра увогуле пункт для агітацыі, ці калі гэта пункт для галасавання, Ярослав? Я кажу пра пункт для галасавання. Калі ён пазіцыянуецца як пункт для галасавання, то само па сабе гэта немагчыма рабіць без узгаднення з камісіяй. Ну, напрыклад, мы ўзгаднілі, мы кажам, окей, хай будзе ў гэтага выбарчага суб'екта, у астатніх не будзе, пункт для галасавання. Ну і ўсё, і гэта пачынаецца бардака з... Ну, я хіба што згодна, толькі дакладню. То бок людзі могуць галасаваць дзе заўгодна са сваёй Конечно. прылады. Но але забяспечваць сваёй прыладай на гэтай кропкі гэта нельга. Ну, хіба што мы пагаджаемся. Каб не было так, што хтосьці падглядаў. А калі гэта агітацыя, то можа быць парада тады. Типа, мы агітуем тут, але галасуйце дзе-небудзь так, каб мы не бачылі. Мы тут агітуем толькі. Адыдзіце ў старонку, каб ніхто не бачыў, каб ніхто не зрабіў відэа.
Ну, увогуле, каб усе зрабілі пункты для агітацыі офлайн, мне падаецца, гэта было б супер. Каб яны прыходзілі, задавалі пытанні, расказвалі, то бок гэта была б такой добры кампэйн. Гэта і мусіла б быць агітацыі, да, мы кажам пра агітацыю, не пра галасаванне. Канешне, некаторыя кандыдаты, наколькі я разумею, зараз робяць мабільныя пункты, хтосьці проста там едзець у турне, хтосьці збіраецца стацыянарнае рабіць. Ну, все ок, мы тут нічога такога не забараняем. Ну вось заклікаць людзей галасаваць падчас агітацыі, это ўжо занадта праблематычны ход. Ну, я тут пагаджуся, калегі, мы, канешне, не можам, па-першае, забараніць людзям і нават бы і ухвалялі бы нейкія кансультатыўныя паслугі, так, у гэтым кірунку. І што тычыцца прыцягнення ўвагі да выбараў, і увогуле нават калі чалавек там не зусім разумее, як галасаваць, то як там, што за дадатак і ўсё такое. Ну, як бы кансультацыйныя паслугі, так, але браць на сябе адказнасць за тое, каб забяспечыць чалавеку бяспечнае галасаванне, ну, камісія адназначна офлайн не можа, і тут трэба забяспечыць бяспеку фізічную, таямніцу галасавання, і гэта ўсё на сумленні выбарчых суб'ектаў. Калі вы будзеце такія пункты арганізоўваць, забараніць мы вам, канешне, гэта не можам зрабіць, але калі вы гэта будзеце арганізоўваць, то вы бярэце на сябе адказнасць за ўсё гэта, і калі на імя камісіі будуць паступаць скаргі альбо нейкія канфліктныя сітуацыі, мы павінны будзем разглядаць іх, рэагаваць на іх, і ну, ўжо гэта будзе зноў-такі сітуацыя, якая будзе на адказнасці выбарчага суб'екта і ягоных рызыкаў, як сказаў Яраслаў, ці гатовы вы рызыкаваць сваім спісам у выпадку, калі нешта пойдзе не так. То бок адзіны інструмент, які ў нас ёсць, гэта адклікаць спіс. Гэта занадта не тое, Пазбавіць рэгістрацыі, так. не тое, каб мы хацелі там лютаваць неяк, просто ў нас іншых інструментаў няма. Ну і таксама уявіце сабе сітуацыю, вы робіце такую агітацыю, такой форме прыходзіць да вас іншы спіс, вашыя канкурэнты пачынаюць там на вашай пляцоўцы агітаваць, там дапамагаць галасаваць. Ну, я бы прасіў просто не ствараць праблемаў там, дзе можна не ствараць іх, там, дзе можна гэтага пазбегнуць. Але досвід быў, і вось Яраслаў так узгадаў, мінулым разам быў досыць станоўчы досвед арганізацыі падобнага пункта. Але там так, там быў агітацыйны пункт, там гарбаты частавалі, нешта людзям там тлумачылі, але гэта не быў пункт для галасавання у Я чыстым выглядзе. ездзіў асабіста назіраць, як гэта працуе. Добра Так, працуе. мы да, накіроўвалі. Але зноў-такі слушная была заўвага, мы не ведаем, у якіх гарадах гэта будзе і як, і камісія дакладна не будзе браць на сябе адказнасць за тое, каб гэта кантраляваць і потым вырашаць канфліктныя сітуацыі. Паважаны спадар Семяненка, я спадзяюся, вось мы тут абмеркавалі, мы вам накіруем пісьмовы адказ ўжо з улікам таго, што вы пачулі, калі свядзем усе гэты выказаныя думкі і меркаванні ўжо у нейкі тэкст, ну, рашэнне, так назовем гэта рашэннем. Галасаваць за гэта мы не будзем, таму што гэта не пытанне для галасавання, але абмеркаванне было. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у каго што дадаць па гэтым пытанні? Няма. Тады дзякуй, рухаемся далей. Трэцяе пытанне. Спадар Андрэй Колас, лідар спісу «Ваш голас», накіраваў да нас наступную заяву. Паважаная выбарчая камісія, на дадзены момант на сайце Каардынацыйнай рады размешчана недакладная інфармацыя пра дзейнасць фракцыі «Наступ».
У сувязі з гэтым просім разглядзець заяву аб парушэнні прынцыпаў роўных канкурэнтных умоў выбараў. На дадзены момант сайт Каардынацыйнай рады, англійская версія, змяшчае скажоную інфармацыю пра склад фракцыі. У прыватнасці, на адпаведнай старонцы двойчы прадстаўлена фракцыя «Наступ». Паколькі дадзеная фракцыя таксама ўдзельнічае ў выбарах як асобны выбарчы спіс «Наступ», мы лічым, што такое скажонае прадстаўленне інфармацыі пра яе дзейнасць стварае няроўныя умовы для іншых спісаў. Паводле гэтага спадар Колас просіць, першае, вынесці папярэджанне спісу «Наступ», другое, запатрабаваць ад кіраўніцтва Каардынацыйнай рады выправіць інфармацыю, прадстаўленую на сайце. Ці ўсё зразумела тут па гэтым пытанні, калегі? Ці жадае хто выказацца? Тады я пачну абмеркаванне, а вы, калі ласка, Рука у Змітра. Зміцер, так, калі ласка, вибачаюсь, не побачила. Зміцер, калі ласка. Дякую за магчымасць дадаць. Просто сёння яшчэ праверыў сайт Каардынацыйнай рады, і аказваецца, не толькі на ангельскай версіі гэта праблема, таксама на беларускай версіі. Вось давайте нават зараз у прямым эфіры яшчэ раз праверу, ці можа штосьці змянілася. Там тры версіі: беларуская, ангельская Так. і Я расійская. маю на увазе, што да, заодно праверым іншыя версіі, ці штосьці там ёсць змены. Вось, калі заходзіць у фракцыі, то бок беларуская версія, вось напісана чамусьці «Наступ», хаця зараз у такой фракцыі не існуе, ёсць «Моладзі наступ» таксама тут. І плюс яшчэ, калі заходзіць на ангельскую, тое ж самае. А вось на расійскай версіі фракцыі «Наступ» уже няма, тут больш-менш все як трэба, але ж ізноўку, калі мы глядзім моўныя версіі, то і на ангельскай, і на расійскай версіях все на беларускай чамусьці, то бок нічога не змяняецца, толькі змяняюцца составы гэтых фракцый. Тут шмат пытанняў да сайту увогуле, як он увогуле працуе, ці правільна ён не тое, што там фракцыі паказвае увогуле мовы, ці там адпавядаюць тым патрабаванням, якія яны павінны паказваць. Вось, таму да сайту пытанняў шмат. Вось, дзякуй за ўвагу. Дзякуй, Зміцер. Пакуль можна сказаць, што ўсё ж такі інфармацыя скажоная. Ярослаў, калі ласка. Ну, з аднаго боку, я б хацеў падзякаваць за назіральнасць, а з іншага боку, ну, гэта пытанне да якасці працы тых супрацоўнікаў Каардынацыйнай рады, якія ведуць сайт. Гэта не да спісу «Наступ» прэтэнзія, і я не бачу падставы, каб выносіць ім што заўгодна, там, папярэджанне. Я думаю, што Каардынацыйная рада мусіць выправіць гэтую хібу і больш старацца так і не рабіць. Всё. Ці ёсць, калегі, у кагосьці яшчэ жаданне выказацца? Ці пытанні па гэтым? Ну, я тут згодна з Ярославом, што тут пытанне хутчэй не да фракцыі, не да выбарчага суб'екта «Наступа», да таго, як вядзецца сайт Каардынацыйнай рады, і гэта з аднаго боку не зусім наша кампетэнцыя, так? Ой, з іншага боку, калі паўстае пытанне ўсё ж такі адносна таго, што асвячаецца зараз стан выбарчых суб'ектаў, то тут як бы ўжо і наша кампетэнцыя. Таму што мы можам зрабіць са свайго боку з мандатам выбарчай камісіі? Мы можам накіраваць да Каардынацыйнай рады прапанову і у некаторых пунктах нават загад выправіць парушэнне, таму што калі інфармацыя ўтрымліваецца скажоная, гэта насамрэч можа увесці выбаршчыка у падман, так?
то мы тут у дадзеным кірунку ўсё, што тычыцца увода выбаршчыкаў у падман, можам загадам нават вырашыць гэтае пытанне. У іншых кірунках тое, што тычыцца кампетэнцыі больш каардынацыйнай рады і наўпрост не тычыцца спісаў, мы можам прапанаваць каардынацыйнай радзе нейкія прыняць дзеянні. Але што хочу яшчэ адзначыць, паважаныя супрацоўнікі каардынацыйнай рады, тыя, хто адказны за сайт, калі ласка, правядзіце яго адпаведнасць, таму што гэта ўсё ж такі люстэрка і вітрына выбараў, за якой сочаць міжнародныя назіральнікі. Гэта вельмі важна. І тут я не бяруся там даваць вам парады ўжо, што тычыцца некалькі моўных версій. Канешне, калі можа там няма рэсурсаў, спецыялістаў, я не ведаю. Можа мае сэнс тады адключыць увогуле функцыю, якая не працуе. Зноў-такі, каб не ўводзіць людзей у падман. І тых же самых міжнародных назіральнікаў, якія англамоўныя, напрыклад, і будуць шукаць англамоўную версію і не знойдуць яе, то лепш можа нават гэтую функцыю адключыць альбо прывесці ў адпаведнасць. І яшчэ важны момант, які хочу адзначыць, на сайце каардынацыйнай рады у раздзеле выбары павінны ў роўных умовах і ў роўнай колькасці быць прадстаўлены абсалютна ўсе спісы, якія прымаюць удзел у гэтых выбарах. Тое ж самае тычыцца і каналаў каардынацыйнай рады, у тым ліку тэлеграм-канала каардынацыйнай рады, таму што такое пытанне паўставала, яно зараз можа наўпрост не тычыцца запыта спадара Коласа, але тут я возьму на сябе такую адказнасць выказацца, што ўсё ж такі, калі каардынацыйная рада асвячае дзейнасць выбарчых суб'ектаў, то вельмі хацелася, каб гэтая дзейнасць асвячалася ў роўных умовах. Калі выбарчы суб'ект не хоча публікавацца на рэсурсах каардынацыйнай рады, гэта права выбарчага суб'екта. Але права мець доступ, размясціць сваю інфармацыю на сайце каардынацыйнай рады, у тэлеграм-канале каардынацыйнай рады павінен мець кожны выбарчы суб'ект абсалютна ва роўных умовах. Я вельмі прашу каардынацыйную раду прыслухацца зараз да таго, што я сказала. Ці ёсць у каго што, калегі, дадаць? Па гэтым пытанні. Не, няма. Калі няма, то таксама гэта пытанне не тычыцца галасавання. Мы складзем пісьмовы адказ і спадару Коласу на ягоны запыт. Не, выбачайце, што ж то я... Не, тут акурат такі чалавек жа просіць нас вынесці папярэджанне спісу на наступ і запатрабаваць выправіць інфармацыю. Выбачаюсь, то тут мы давайте прагаласуем па першаму пункту, ці лічыце вы вартым, калегі, выносіць папярэджанне спісу наступ вось з улікам таго, што мы з вами тут абмеркавалі. Выказвайцеся, калі ласка. Пакуль не. Таксама не, я магу, бо гэта не можа кантраляваць наступ. Я магу дадумаць, што той факт, у каго доступ, хто кантралюе сайт, ці можа быць тут двайныя ролі людзей, бо мы ведаем, што можа быць так. Але ж гэта будзе пытанне ўжо не да спісу наступа. Можа быць так двайное членства, сяброўства і ў спісе, і ў сакратарыяце, ці ў кіраўніцтве каардынацыйнай рады, хто кантралюе сайт. Але гэта ўжо справа каардынацыйнай рады. То бок, як зрабіць так, каб можна было кіраваць сайтам, а не справа спіса наступ. Таму не, лічу, што наступу не выносіць папярэджання. За увагу, Алена, дзякуй. Ярослав? Я ўжо сказаў не, я лічу, што не варта выносіць папярэджанне. Калі можа мы даведаемся пра нейкія парушэнні, злоўжыванні, там становішчам і яшчэ што-небудзь такое, мы можам вернуцца да гэтага пытання, пакуль я не бачу падставу.
Змейцер, калі ласка, што ты думаеш наконт вынясення папярэджання? Я таксама супраць вынесення папярэджання, таму што, ну, па-першае, давайте так вызначымся, што ці ўвогуле мы маем права выносіць там папярэджання спісам, я не ведаю нават, якія ад этого наступствы таксама. Ну, это уже пытанне паўнамоцтваў, то бок, наколькі я ведаю, нічога ад этого не будзе. Вось, это ўжо пытанне працэсу, а калі мы, да, вось звяртацца да пытання доказаў, а ці можа гэта ўвогуле не наступ зрабіў, а там, не ведаю, іншая фракцыя, і таму чаму менавіта это хутчэй за ўсё я про тое, што папярэджанне трэба даваць ужо самой Коаліцыйнай радзе і тым людзям, хто адказны за гэты сайт, а не наступу. Вось такое у меня меркаванне. Дзякую. Дзякую. Я таксама, калегі, згодна з вамі, што выносіць папярэджанне спісам наступ тут ніякіх падставаў няма, але вось усё, што мы з вамі абмеркавалі, ўсе завагі, што вы далі, мы накіруем са свайго боку наказ на імя Координацыйнай рады. Па-першае, выправіць скажоную інфармацыю, скажоныя звесткі. Па-другое, забяспечыць усе выбарчыя суб'екты роўнымі умовамі прадстаўленасці на рэсурсах Координацыйнай рады. Ну і тут, я думаю, на гэтым нашыя паўнамоцтвы па дадзеным кірунку і абмежаваныя. Спадар Колас, мы накіруем вам адказ, і, як я ўжо сказала, мы падрыхтуем ліст да Координацыйнай рады, ён будзе публічным таксама. Спадарства что-то тут писали, что ёсць было нейкае пытанне пра таямніцу галасавання. Ці я тут нешта блытаю, скажыце, калі ласка. В чаце ці дзесьці. Хтосьці Так, сочыць за... у Можа, давайте чаціку- звернемся тады. Да-да, вось якраз у чаціку гляджу, і тут просто каментары пішуць, пытанне, і ёсць заўвага наконт таямніцы галасавання, што гэта, ну, я працытую просто, што гэта перажытак савецкі, чтоб не было фактов, і власть могла фальсифицировать. Вось, такой быў камент у чаціку YouTube канала Коаліцыйнай рады. Дзякую. Ну, гэта не зусім так, гэта не савецкі перажытак, гэта стандартныя міжнародныя правілы галасавання. Ну, у меня есть прапанова для аўтара каментара, я не ведаю, хто гэта, но калі яшчэ калі-небудзь будуць выбары ў Коаліцыйную раду, выходзіць у склад камісіі і мяняць гэтыя старыя правілы на новыя. А мы сёння ўжо састарэлыя і не можам гэта зрабіць. Таямніца галасавання гэта ўсё ж такі міжнародны стандарт, это просто да таго, што гэта ніякі там не перажытак, просто гэта такая норма, і не ведаю, чаму яна кагосьці можа бянтэжыць. Ці можам мы перайсці тады да наступнага пытання? Там у мяне кароткі апдейт па тым, як адбываецца тэставанне платформы. У нас сёння адсутнічае Пётр Маркелаў, таму я не буду за яго казаць, які, ну, таму што ён там таксама з Паўлам Ліберам камунікуе, больш як тэхнічны адмыслоўца. Я просто справаздачусь з той камунікацыі, якую я з Паўлом праводзіла, то бок я спыталася ў яго, як праходзяць тэсты. Нагадаю, што на мінулым пасяджэнні мы абвесцілі аб тым, што з сярэдзіны красавіка будуць тэставацца тэхнічныя магчымасці платформы для галасавання. То я спыталася ў Паўла, ён сказаў, што ўсе тэсты адбываюцца ў штатным рэжыме, то бок пакуль ўсё, што называецца, ідзе па плану. Мы ўжо, я думаю, да гэтых фізічных тэстаў далучымся трошкі пазней, дзесьці, я думаю, напрыканцы кастрычніка, можа, там на пачатку траўня. У любым выпадку выбарчая камісія пратэстуе саму платформу, ўсё першы, калі ўжо там яшчэ будзе гатовы поўнасцю аккаунт на самсабе. Ну, вось,
Ці ёсць у каго якія апдэйты ці заўвагі па гэтым пытанні? Агаворку толькі зрабіла Алена. Не про кастрычнік, так? Ой, я сказала Агаворку. кастрычнік. Так. Вибачайте. Просто я зрозуміла, що до Красавік. голосування. Мгм. Красавік. Красавіка. Ну, тады мы на сёння разгледзелі ўсё, што ёсць. Нагадаю яшчэ, што удзельнікі канферэнцыі, якая там будзе з 1 па 2-3 траўня ў Варшаве, якія там зарэгістраваны, яны таксама змогуць быць удзельнікамі панелі, прысвечаныя выбарам у каардынацыйную раду. Спадзяюся, што сябры выбарчай камісіі некаторыя змогуць таксама там быць на гэтым мерапрыемстве, і пасля, можа, там на наступным пасяджэнні мы таксама дадзім нейкі апдэйт, калі там будуць назіральнікі, і ўвогуле, што гэта за падзеі менавіта з боку нашага інтарэса і нашага мандата як выбарчай камісіі. Ну, а на сёння, я думаю, ўжо мы можам сканчаць. Дзякую вялікі спадарства за час і працу, і дзякую вялікі усім, хто нас глядзіць і праяўляе цікавасць да гэтых выбараў. Жыве Беларусь! Куль! Жыве! Живее. Конечно. Пока.